Свір – старадаўняе паселішча са шматвекавой гісторыяй. І зараз захавалася старасветская атмасфера мястэчка. Сівое ад часу замчышча, велічныя храмы, дамкі мінулага і пазамінулага стагоддзяў. Жыхары Свіры спрадвеку лавілі рыбу ў глыбокіх азёрных водах, займаліся гандлем, рамёствамі, трымалі корчмы, прытулак вандроўных людзей. Мястэчка старадаўняе, вядомае яшчэ з 14 стагоддзя, а называецца Свірру з-за таго, што на возеры Свір знаходзіцца. А возера Свір мае уграфінскае назву. Калісьці жылі тут уграфінскія плямёны. Ну а само мястэчка і замак у мястэчку заснаваў нальшанскі князь Даўмонт. Так, а чаму нальшанскі? Нальшаны – гэта старадаўняя балцкая зямля, і яна знаходзілася і ў ваколіцах Свіры. І вось Даўмонт валадарыў потым і ў Пскове, а яго сын Давыд Гарадзенскі быў паплечнікам вялікага князя Гедзіміна. Першы касцёл у Свіры заснаваў тагачасны ўладальнік гэтага мястэчка князь Ян Свірскі. Адбылося яшчэ гэта ў сярэдзіне 15 стагоддзя. Касцёл быў драўляным, і доўгі час драўляны касцёл у гэтым мястэчку быў. А на мяжы 19-го, у пачатку 20-го стагоддзя, жыхары мястэчка дамагліся дазволу ад царскіх уладаў пабудаваць новы касцёл з вельмі высокай вежай званіцай, і менавіта ў той час былі абсталяваны інтэр'еры гэтага касцёлу. Но, праўда, касцёл пасля Другой сусветнай вайны быў зачынены. І толькі з 90-го года 20-го стагоддзя ён адрадзіў сваю дзейнасць. Велічна стаіць Мікалаеўскі касцёл на галоўнай вуліцы мястэчка. Першы хрысціянскі храм Свіры. Яшчэ ў канцы 14 стагоддзя прыйшло сюды заходняе хрысціянства на спрадвечныя паганскія землі, а з 15 стагоддзя сцены першага драўлянага касцёлу адчулі ўзнёслыя словы святой імшы і шчырую малітву. Раней у Свіры жыло вельмі шмат габрэяў, як практычна ва ўсіх беларускіх гарадах і мястэчках. Але ж, праўда, апошнія падзеі Другой сусветнай вайны не паспрыялі іх далейшаму жыццю ў гэтым мястэчку. Практычна ўсе свірскія габрэі былі знішчаны нямецкімі акупантамі. Але ж у Свіры засталіся падмуркі старадаўняй сінагогі. Сінагога была драўлянай, на высокім мураваным падмурку. Ну, праўда, як габрэі перасталі жыць у Свіры, то і сінагога таксама стала непатрэбна нікому,
Яе разабралі, але ж падмурак сінагогі захаваўся і да нашага часу. У міры і згодзе жылі на Беларусі розныя народы: беларусы, рускія, палякі, татары, цыганы. А з 14 стагоддзя пасяліліся на нашай зямлі і габрэі. Жылі яны ў гарадах і мястэчках. Багата іх было і ў свіры, покуль трагічныя падзеі апошняй вайны не знішчылі практычна ўсю габрэйскую грамаду. Прычына прыходаў габрэяў на Беларусь вельмі простая: добразычлівасць і талерантнасць мясцовых жыхароў. Практычна не цікавіліся раней тут, як і зараз, веравызнаннем чалавека, а менавіта за веру ў сярэднявеччы гнаныя былі іудзеі практычна па ўсёй Еўропе, да і зазвычаі свае. А на нашых землях знайшлі яны не толькі паразуменне, не толькі практычна роўныя правы, але ж і шматлікія прывілеі, якія дазволілі захаваць ім на працягу стагоддзяў амаль незменены лад жыцця, веру, традыцыі. Мы з табой падышлі і прыселі побач са стараверскай царквой. Чаму старавер? А вось у 17 стагоддзі у Маскоўскай Русі Алексеем Михайловичем, маскоўскім царом, і патрыярхам Ніканам была праведзена царкоўная рэформа. А той, хто не прыняў новых канонаў праваслаўнай царквы, стаў раскольнікам, стараверам. Старавераў гналі з Маскоўшчыны, змагаліся з імі. І вось яны знайшлі прытулак у нас на Беларусі, і ў тым ліку у гэтым мястэчку, у мястэчку Свір. І вось тут яны пабудавалі на ўзбярэжнай вуліцы побач з возерам сваю царкву, дзе і маліліся, і нават зараз моляцца па сваіх дрэўле праваслаўных канонах. З 17 стагоддзя знайшлі прытулак на гасціннай зямлі беларускай нашыя ўсходнія браты, гнаныя на радзіме за адданасці дрэўле праваслаўнай веры, стараверы, раскольнікі. Прытуліла іх і свірская ваколіца. Тут, у мястэчку, стараверы засвоілі старадаўні промысел, арцельнае рыбалоўства, якое квітнела практычна на ўсіх буйных азёрах Беларусі, у тым ліку і ў Нарачанскім краі. Нягледзячы на блізкасць свянцянскіх і віленскіх кірмашоў, жылі стараверы-рыбакі досыць бедна, бо практычна ўвесь улоў скуплялі іх для далейшай продажы купцы-перакупшчыкі. І былі свірскія раскольнікі, мабыць, найбяднейшымі з адзінаверцаў на Беларусі, бо ў нашых мясцінах стараверы займаліся земляробствам, гандлем, у якім асаблівых поспехаў дасягнулі веткаўцы. І мястэчка Свір'янка, і свірскі замак, які быў знішчаны ў 17 стагоддзі, зведалі і шматлікія гістарычныя падзеі, і шматлікіх выбітных гістарычных асоб. Гэта і Радзівілы, гэта і свірскія, і той жа Даўмонт. І вельмі цікава, што ў 1579 годзе у свірскім замку вайсковую раду правёў сам кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь літоўскі Стэфан Баторый, вугорец па паходжанню, які быў шчыра закаханы ў беларускую зямлю, і беларускі народ плаціў яму такой жа любоўю. Дык вось, Стэфан Баторый правёў тут раду перад тым, як вызваляць з крывавых абдымкаў Івана Жахлівага наш беларускі горад Полацк падчас інфлянскай вайны.